Выцінанка на сучасны лад. Новы погляд у прадстаўленні гэтага старажытнага рамяства дэманструе віцебская мастачка Ганна Перліна. Гэта першы майстар у Віцебскай вобласці, якая стала працаваць у вялікім фармаце і ўпершыню стварыла работы памерам больш за 3 метры. Сваю персанальную выставу «Сонца праз фіранку» яна прадставіла ў абласным метадычным цэнтры народнай творчасці. Вялікія папяровыя палотны, якія ўражваюць сваёй веліччу, убачыла наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Гэта першая спроба маладой віцебскай мастачкі стварыць унікальныя і дзіўныя разьбяныя ўзоры на вялікім палатне з цікавымі арыгінальнымі сюжэтамі, якім уласціва аўтарскае бачанне свету і незвычайны падыход. Сам маштаб выкананых работ па-сапраўднаму ўражвае. З паперай працаваць у такім фармаце не даводзілася яшчэ нікому з майстроў Віцебшчыны. Меня вдохновила Дарья Алешкина, мастер из Львова, Украина. Она также работает на большом формате. И мне хотелось просто вот все хорошее внести в этот мир. Не случайно и выставка называется «Солнце праз фиранку». Фиранка – это, проще говоря, занавески, которые делали наши бабушки и дедушки на окошке. Это какие-то подзоры на полочке. И вот мне хотелось бы, чтобы в этом году вот этого солнышка было больше через свет не только в квартиры, дома людей, но и в сердцах. Акрамя вялікіх фіранак, майстар ахвотна дэманструе работы ў звычайным альбомным фармаце. Тут і расліны, і жывёлы, і народныя святы, абрады, танцы, а таксама міфалагічны свет, архітэктурныя ансамблі. Усяго больш за 50 работ, якія выкананы ва ўсіх формах, традыцыйных і сучасных. Менавіта дадзена экспазіцыя найвыдатнейшая, бо яна як бы рэактуалізуе фіранку, самую простую, самую традыцыйную форму бытавання дадзенага рамяства, і адначасова яна ўздымае фіранку да дызайна, сучаснага дызайна. Бо гэта найвыдатнейшы прыём аздабленне сучаснага інтэр'ера, гэта вельмі традыцыйна і вельмі сучасна. Я віншую Ганну, гэта безумоўна вялікі поспех. Выцінанка, як старажытнейшы від народнага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, вылучаецца багатай разнастайнай тэматыкай, тэхнікай выканання, дызайнерскімі рашэннямі, але заўсёды арыентуецца на народныя традыцыйныя матывы. І кожны аўтар імкнецца прыўнесці сваё, каб надаць гэтаму унікальнаму рамяству іншае творчае ўвасабленне і сучаснасць. Аня имеет свой почерк, который отличается от многих других мастеров. Она питается энергией где-то в своих цветах, которых она выращивает. Дома дети, ее это вдохновляет к творчеству. Да? Я, например, как человек городской, у меня немного другие мотивы, поэтому мне приятно к ней прийти и запитаться от нее, а она питается от меня. У нас такой творческий тандем. Як заўважыла сама аўтар выставы, яна і надалей намерена працаваць у вялікім фармаце і яшчэ не раз здзівіць аматараў выцінанкі сваімі цудоўнымі ажурнымі узорамі на вялікіх папяровых палотнах. Інна Кірыенкава, Александр Рындзін, навіны Віцебск.